Кнігавыдавецкая дзейнасць прынёманскага краю была ў цэнтры ўвагі ўдзельнікаў 10-х гарадзенскіх чытанняў. У абласной бібліятэцы імя Яўхіма Карскага прайшла традыцыйная вераснёўская сустрэча навукоўцаў, супрацоўнікаў кнігасховішчаў, архіваў, музеяў, прадстаўнікоў сродкаў масавай інфармацыі. Сёлетнія юбілейныя чытанні былі прысвечаны 240-годдзю гарадзенскай каралеўскай друкарні. Найбуйнейшае выдавецтва канца 18 стагоддзя і сапраўдны цэнтр асветы, які праіснаваў прыкладна 20 год. Дзейнасць гарадзенскай каралеўскай друкарні на прынёманскай тэрыторыі мае асаблівае значэнне. У гэтым выдавецтве друкаваліся афіцыйныя дакументы, навуковая і мастацкая літаратура, а таксама перыядычныя выданні. Напрыклад, газета «Гарадзенская», экземпляр якой захаваўся дагэтуль у фондах нашай абласной бібліятэкі. Гродзенская каралеўская друкарня лічылася дзяржаўнай друкарняй, але фактычна ёю распараджаўся і кіраваў і ўплываў на выдавецкую палітыку Антоній Тызенгаус. Поэтому это один з таких здабыткаў вельмі важкіх Антонія Тызенгауса. Гарадзенская каралеўская друкарня была заснавана ў 1775 годзе. За час яе існавання выдадзены сотні найменняў кніг. Тут выдавалі і працы мясцовых пісьменнікаў і славутых французскіх асветнікаў, такіх як Мальер і Вальтер. У цэлым гарадзенская друкарня прагрэсіўнымі прадстаўнікамі грамадства таго часу выкарыстоўвалася як наймацнейшая база для распаўсюджвання ідэй асветніцтва. Гэта было прадпрыемства, якое працавала на развіццё цывілізацыі гэтага часу, але яно кіравалася адпаведнай ідэі асветніцтва. І задача стаяла ў тым, каб абудзіць цікавасць да навукі, да ведаў, да кнігі, да культуры, да духоўных каштоўнасцей. І друкарня ў гэтым кірунку працавала вельмі плённа і даволі паслядоўна. Удзельнікі гарадзенскіх чытанняў падчас сёлетняй вераснёўскай сустрэчы абмяркоўвалі таксама ў цэлым гісторыю кнігавыдавецкай дзейнасці на прынёманскай тэрыторыі. Удзел прынялі навукоўцы, студэнты, журналісты, супрацоўнікі архіваў, бібліятэк і музеяў. Дарэчы, сёлетнія чытанні сталі першымі ў шэрагу мерапрыемстваў, якія гэтымі днямі будуць ладзіцца ў межах святкавання 185-гадовага юбілею абласной навуковай бібліятэкі імя Яўхіма Карскага.